Навіны УНЕТ. Літаратурныя ночы з Васілём. Усіх вітаю, гэта сапраўды літаратурныя ночы, а значыцца цудоўная спадарня Алена. Вітаю ўсіх. Файная спадарня Александра, цудоўны пан Янек і я, Васіль Ранько-Майсюк, все мы прыхільнікі літаратуры, мы прыхільнікі літаратуры ноччу, і мы радыя вас вітаць, і будзем сёння зноў расказваць нешта яркае, цікавае, нечаканае, змястоўнае пра нашых пісьменнікаў. І ў нашым серыяле, як вы ведаеце, нашы пісьменнікі гэта моладзь, гэта маладыя, дзёрзкія, такія хуліганістыя, бязмежна таленавітыя і яркія празаікі, фельетаністы, паэты, драматургі, публіцысты. Іх яднае, на вялікі жаль, трагічны момант. Іх яднае тое, што у ноч з пятніцы 29 кастрычніка на суботу 30 кастрычніка 1937 года. Іх у амерыканцы, там, дзе сёння КДБ, у цэнтр там трома амерыканка па-ранейшаму стаіць, іх там расстралялі. Расстралялі, калі былі самыя лютыя, дзікія сталінскія рэпрэсіі. У мінулы раз мы з вами гаварылі пра Міхася Чарота. Міхась Чарот гэта быў іхні лідар, гэта быў іхні важак, можна сказаць. Яны на яго раўняліся, яны шмат што ад яго пераймалі. І наш сённяшні герой, можна сказаць, быў адным з самых такіх адданых вучняў Міхася Чарота. Наш сённяшні герой, ён быў і перакладчык, і паэт, і празаік, і публіцыст, і даследчык беларускага фальклору. І ён шмат кім ён быў, яго было шмат псеўданімаў, сапраўднае яго імя Александр Дэйлідовіч, вершы свае і прозу ён падпісываў як Алесь Дудар і падпісываў 16гадовага ўзросту сябе як Алесь Дудар, а крытычныя матэрыялы часта падпісываў як Тодар Глыбоцкі. Ну, што рабіць, у той час моладзь любіла не адзін псеўданім, а то і 2, і 3. У Змітра Жылуновіча там у 20-е гады іх было штук 20 псеўданімаў. Калі будзем пра яго казаць, гэта будзе цэлы перадачы не хопіць, каб проста пералічыць псеўданімы Змітра Жылуновіча. Вось, тут толькі іх 3. Дык вось, наш герой, ён быў не проста цікавы, ён быў не проста яркі. Гэта быў адзін з самых неадназначных персанажаў, адзін з самых неадназначных спрэчных герояў. І пачнем мы, безумоўна, зноў жа з музыкі, пачнем мы з Джиммі Сміта. Таксама вельмі такі быў неадназначны, дзёрзкі, хуліганісты, джазавы арганіст. Пачнем з яго, а затым працягнем, калі ласка.
Джиммі Сміта, гэта кампазіцыя «Хто баецца Вірджыніі Вульф», напісаная ў 1964 годзе. Яго можна слухаць бясконца. І сёння у нас будуць не толькі вершы Алеся Дудара, не толькі цікавыя факты пра яго жыццё, не толькі цікавыя нейкія эпізоды з жыцця ввогуле нашых пісьменнікаў 1920-х гадоў, але ў нас яшчэ будзе музыка арганна-джазавая, арганна-джазава-рокавая. Сёння будуць гучаць лепшыя прадстаўнікі Хэммонд-аргана, такія як Джиммі Сміт, якога вы чулі, а таксама Джон Лорд, такога вы шмат разоў нас чулі, Рик Уэйкман, Дон Эйры, Кіт Эмерсон, Барбара Денерляйн. Яны будуць музычна ўзбагачаць сёння нашу перадачу. Чаму яны? Таму што гэта джаз, таму што гэта рок, таму што гэта свабода, таму што ў джазе і року ёсць сумяшчэнне часам несумяшчальнага, ёсць сутыкненне самых розных рэзкіх настрояў. Рэзка змяняецца неокласіка, неокласіка змяняецца дзівосная імправізацыя, якая можа нас завесці немаведама куды, могуць быць нечаканыя сюрпрызы. Творчасць Алеся Дудара гэта тое ж самае. Гэта кантрасты. Ён пісаў і такія плакатныя вершы, што ўсіх мы разаб'ем, і тонкую ствараў элітарную паэзію у лепшых традыцыях Максіма Богдановича. У сваіх артыкулах ён мог граміць сваіх сяброў так, што проста ай і ой, што называецца, і паралельна пісаў цудоўны трактат пра беларускі фальклор. Дудар быў супярэчлівы, Дудар быў нечаканы, Дудар быў такі, што, можна сказаць, яго часта нават і не было, у яго было шмат нават і ворагаў, таму што характар быў такі дзёрзкі, характар быў такі, што, ён не мог маўчаць. От што думаў, тое казаў. І як мы выдатна разумеем, не заўсёды трэба казаць все, што ты думаеш, а вось ён не мог. Гэта была ягоная праблема, гэта была ягоная, калі хочаце сказаць, такая асаблівасць. Вось, увогуле 20-е гады гэта быў час вельмі такіх неадназначных падзей і ўчынкаў, час крайнасцяў, час, калі людзей закідала ў сваіх эмоцыях на самыя вяршыні неаб'ектыўнасці Парнаса, вяршыні неаб'ектыўнасці Парнаса, так можна назваць некую такую нашу перадачу, такі будзе неоэмажэнізм, скажам так, гэты тэрмін таксама у нас будзе в сённяшняй перадачы. Дык вось, Алеся Дудара многія не любілі. І не дзіва, таму што, уявіце, ён адзін з першых, калі менавіта адзяваў на себе маску крытыка Тодора Глыбоцкага, ён адзін з першых, хто пачаў цкаваць у другой палове 20-х гадоў, 1920-х, натуральна, што пачаў цкаваць паэта-эстэта ў звышаўцы Язэпа Пушчу і пісаў наступнае. Яго вобразы гэта плаксівыя аднастайныя дрындушкі. Для рабочых, для сялян, для савецкай інтэлігенцыі Пушча памёр. А калі наш герой аналізаваў вершаваны цыкл Язэпа Пушчы «Лісты да сабакі», это геніяльныя вершы, мы абавязкова Язэпу Пушчу прысвецім асобную праграму. Дык вось, калі ён аналізаваў «Лісты да сабакі» Язэпа Пушчы, то здзекліва пры гэтым цытаваў Гейне. Сабаку я ў Дрэздане бачыў. Калісь быў добры сабака. Цяпер жа ў нябогі за зубам стаў зуб выпадаць. Ён мочыцца толькі і брэша. Кпіў таксама Алесь Дудар з прозай з метрака Бядулі. Пра такія апавяданні Бухарин пісаў, што ад іх непривычного человека начинает прямо тошнить. Баяўся таксама, каб творы Владзіміра Дубоўкі, ягонага былога сябры, і таксама ў нечым настаўніка. Дык вось, каб творы Владзіміра Дубоўкі не прасяглі ў школьныя падручнікі. Бо там яны могуць прынесці цяжка паправімую шкоду. А пра мастацкага кіраўніка Беларускага дзяржаўнага тэатра, альбо скарочана БТТ-1 Еўстігнея Міровіча, пісаў, што колькасць яго прадукцыі не пераходзіць у якасць. А п'еса Міровіча «Пяюць верацёны». Дрэнны пераказ апошніх баявікоў расійскага рэпертуара не лепшай якасці. Безумоўна, на Тодора Глыбоцкага, ён жа Алесь Дудар, многія былі вельмі злыя. У лістах да сяброў маладнякоўцаў ён, напрыклад, мог жахацца, калі бачыў, што моладзь шануе коласа ўсякіх. І вось абражаны Язэп Пушча пасля, напрыклад, такіх нападак мог скласці верш. Дружбакоў таварышаў не маю. Я сягоння ўсім чужы. І, адчуўшы, што ён усім чужы, Пушча, напрыклад, пераязджае жыць у Ленінград. Якуб Колас нікуды не пераязджаў, проста адмахваўся. Знаходжу яго, Дудара, ўсё больш і больш малацэнным хлопцам. А наркам асветы БССР Антон Баліцкі за напады на Міровіча і БДТ-1 ввогуле лічыў, што герой нашай радыёперадачы палітычна шкодны элемент.
Адкуль жа у Алеся Дудара была такая празмерная рэзкасць? Няўжо ён сапраўды лічыў, што творы таго ж Дубоўкі трэба выкрэсліць з усіх магчымых праграм? Няўжо ён сапраўды лічыў, што Бядуля нічога вартага ў 20-е гады не пісаў? Адкуль такая выстранява меркаванняў? Можа, хтосьці з гэтых сяброў яго былых калегаў Дудара пакрыўдзіў, ці яшчэ штосьці адбылося? Пра гэта мы будзем разважаць і ў гэтай серыі, прысвечанай Алесю Дудару, і ў наступнай, якая будзе, праўда, не ў наступную чацвер, а праз чацвер. Таму ўсё самае цікавае наперадзе, а пакуль крыху паслухаем кампазіцыю Джона Лорда, створаную, эта кампазіцыя такое арганнае перасэнсаванне твора знакамітага ангельскага кампазітара эпохі адраджэння Томаса Талліса, які жыў часы скарыны, і твор называецца «О вы, далікатныя немаўляты». Алесь Дудар дакладна не быў такім далікатным немаўлём і ввогуле стараўся не вылучацца далікатнасцю, гэта вы ўжо адчулі, я спадзяюся. Таму, думаю, яму сам арыгінальны твор Томаса Талліса б не вельмі спадабаўся, бо он такі спакойны, такі тонкі, такі весь акуратненькі. А вось варыяцыя Джона Лорда, гэтага караля Хэмонтаргана, гэтага аднаго з пачынальнікаў хард-рока у канцы 60-х, пачатку 70-х, думаю, Алесь Дудар бы гэтую варыяцыю зацэніў, і мы яе крыху паслухаем. Калі ласка, Джон Лорд. Двадцатыя гады. Вось яны былі такі, як гэта вот выдатная варыяцыя Джона Лорда на класічную мелодыю часоў адраджэння. Это ваяўнічы час, квітней непавага да створанага папярэднікамі. Думаю, вось гэты кампазітар Томас Талліс таксама падумаў бы, што Лорд выказвае непавагу да таго, што ён зрабіў. Дык вось квітней непавага да створанага папярэднікамі, буяе час вясёлага карнавальнага хамства, калі маладыя, слаба адукаваныя маладнякоўцы пачалі
лічыць сябе новымі багамі на Алімпе беларускага прыгожага пісьменства. І падобныя думкі, безумоўна, проста цябе ап'яняюць. Ты губляеш уже нейкія арыенціры. Алесь Дудар тут быў не адзінокі, і хутчэй за ўсё, гэта вельмі істотна. Ён ішоў за крыклівай грамадой, не вёў яе, а ішоў за грамадой сваіх аднагодкаў. У першую чаргу ён ішоў за тым самым, спярша за Чаротам, затым за маладым Дубоўкам, які таксама вызначаўся вялікай дзёрзкасцю. Адной з прычын такіх настрояў, настрой такога вось хамскай непавагі, такая радасць, што мы самыя-самыя-самыя яркія, а вы ўсе астатнія, якім пад 40 гадоў вы поўны адстой. Дык вось, адной з прычын такіх настрояў Зміцер Жылуновіч бачыў тым, што юныя аўтары прыйшлі ўвогуле як бы на ўсё гатовае. У 26-м годзе, у 6-м нумары часопіса «Полымя» ён адзначаў: гэта лёгкасць, параўнаўчая лёгкасць, з якой можна цяпер з'явіцца аўтару ў нашым літаратурным свеце. Усякая друкаваная рэч, зразумела, надае яе аўтару гордасці, задзёру, самалюбства і самаўпэўненасць. Праца над самай адукацыяй адпіхаецца навамоднымі пісьменнікамі далей ад сябе. І ён застаецца на ўсё жыццё з тым, з чым пачаў пісаць. Алесь Дудар, ды не толькі ён, мог адказаць радкамі са сваіх вершаў, які ён склаў 19 гадоў і змясціў у дэбютным зборніку «Беларусь бунтарская». Вось урывачак з верша «Я малады». Вось вышэй бы за ўсіх узняцца, я ўвесь непакорны шквал. Што ж рабіць, калі дух юнацкі агарнуў ваяўнічы запал? Ну, сапраўды, што рабіць? Толькі шумець, толькі крычаць, толькі ствараць нешта сваё унікальнае, магчыма, не зусім умелае, але табе будзе здавацца, што гэта новае слова ў нашай паэзіі. Былы маладняковец Максім Лужанін так цікава разважаў пра ўзаемаадносіны старэйшага і малодшага пакаленняў вось у гэтыя самыя 1920-е гады. Маладнякоўцы, абвясціўшы паход у рошкі са старымі, вымушаны былі неўзабаве схіліць свае слабенькія рошкі перад Янкам Купалам, які як быццам не заўважыў дзёрзкіх нападаў, перад Якубам Коласам, які аплявушыў і даволі адчувальна задзірак. Змітрок Бядуля уратаваўся ад нападаў, уступіўшы ў маладняк, тую арганізацыю, якая нападала на яго. А Цішка Гартны, ён жа Зміцер Жылуновіч, адбіваўся ўдала і неўдала, і яму трапляла найбольш з усіх бакоў. Ці заўсёды быў такім дзёрзкім Алесь Дудар? Якая яго была сям'я? Як паўплывала на станаўленне яго такога вось бунтоўнага характару? Як мы памятаем, напрыклад, ось у Міхася Чарота, героя нашага папярэдніх нашых серый, у сям'і быў заўсёды разлад, крык, лямант. У хаце заўсёды не было спакою, і Дудар сам ужо там у 5-6 гадоў перапоўнены гэтай агрэсіяй, уцякаў з хаты, нанізаваў матылькоў на этую нітку няшчасную, тапіў гэтых матылькоў, ты яшчэ, на жаль, тапіцца не хацелі. А затым всю сваю агрэсію, якая была у Чарота, ад таго, што ў сям'і быў такі непарадак, ён вымяшчаў у сваіх праграмных паэмах, такіх як «Босыя на вогнішчы», «Чырвонакрылы вяшчун». Як жа справа адбывалася ў Алеся Дудара? Цікаваць, якая была ў яго сям'я і што было там? На гэта ўсё мы зараз адкажам, але перад гэтым паслухаем твор яшчэ аднаго арганнага віртуоза Рыка Уэйкмана. Твор называецца «Ганна Клеўская» з альбома «6 жонак Генрыха VIII», другі студыйны альбом Рыка Уэйкмана. І, дарэчы, Алесь Дудар змалку таксама вельмі любіў гісторыю, ему падабалася гісторыя Англіі, таму тут таксама такое мілае супадзенне. Дык вось, паслухаем крыху Рыка Уэйкмана, кампазіцыя «Ганна Клеўская», і далей будзем вывучаць сям'ю Алеся Дудара і пачнем з самага-самага дзяцінства. Калі ласка.
Рик Уэйкман, композиция Ганна Клевская. А мы пераходзім да Алеся Александровича Дайлідовіча. Так пачынаем мы гаварыць пра ягонае жыццё самага маленства. Нарадзіўся наш герой у суботу 24 снежня 1904 года у вёсцы Новасёлкі Капаткевічаўскага уезду Мазырскага павету. Яго бацька Александр дзеля большых заробкаў пераехаў з сям'ёй у 10 годзе ў Мар'їну Горку, затым пераехаў ён у Менск і стаў чыгуначнікам. Вельмі добрая прафесія. А дакладней, паступае на службу ў кантору Маскоўска-беларуска-балтыйскай чыгункі і пасяляецца разам з жонкай і сынам на вуліцы, якая была заселеная цалкам чыгуначнікамі. Яна называлася вуліца Правадная, і што самае важнае, не тое важнае, што дом быў 15, і не тое, што там было 3 кватэры, і нават не тое, што ў першай жылі гаспадары дома, а ў другой сям'я наша героя, а тое, што суседам іх быў у 3-й кватэры на вуліцы Правадной, дом 15, у 3-м пад'ездзе жыў вядомы нашаніўскі пісьменнік і таксама чыгуначнік, а ў будучым стваральнік беларускага вандроўнага тэатра Уладзіслаў Галубок. І у далейшым Галубок адыграе таксама вельмі важную ролю ў жыцці Алеся Дудара. Але пакуль дамо слова даследніцы творчасці Алеся Дудара Ганны Северыніц, якая раскажа нам крыху, якія ў былі там браты, сёстры і гэтак далей. Першаніц Александры Вольгі Дайлідовічаў, старэйшы Шуркаў брат, памёр зусім маленькім. У 1914-м нарадзілася сястрычка Жэня, надзейная Шуркава, так называлі нашага героя сяброўка і яго ж паслухмяная выхаванка. Гэта сапраўды так. І ў далейшым у сваёй кнігі Алесь Дудар падпісываў сваёй сястры Шуры, іх розніца была ў 10 гадоў, мой самы лепшы сябр. Он давяраў толькі ёй, таму што іншыя сябры маглі здрадзіць, сястра ніколі. У тым жа 14 годзе бацька звяртаецца да кіраўніцтва чыгункі з просьбай выдзеліць субсідыю на навучанне свайго сына. І ў верасні таго ж года Алесь Дайлідовіч становіцца вучнем адной з самых прэстыжных менскіх гімназій, прыватная гімназія Фальковіча і Зубакіна. Там она была, эта гімназія, дастаткова дарагой, але чыгунка аплочвала дзецям чыгуначнікаў гэтую ўсё вучобу, аплочвала і падручнікі, і форму гімназічную. Так што нашаму герою вельмі пашанцавала. Адукацыя ж там была дастаткова сур'ёзная. Алесь Дайлідовіч атрымлівае грунтоўныя веды ў рускай і нямецкай мовах, геаграфіі, гісторыі і арыфметыцы. А ў далейшым любоў да замежных моваў у Алеся Дудара атрымае свой працяг, бо ён будзе выдатна чытаць і разбірацца ў ангельскай мове, нямецкай, французскай і стане цудоўным перакладчыкам, які ў другой палове 20-х і 30-х бліскуча пераложыць на беларускую мову творы Гёте, Бомарше, Гейне, Пушкіна, Блока, Есеніна. Чытаць ён навучыўся дастаткова рана, асабліва палюбіў прыгодніцкія аповесці і раманы Люі Бесінара, Эдгара Бероза, Жюля Верна. Гэткая любоў да авантурных жанраў выявілася ў тым, што Алесь Дудар у 1924 годзе стане супольна з Анатоліем Вольным і Андрэем Александровічам аўтарам першага беларускага савецкага прыгодніцкага рамана «Ваўчаняты», які вельмі полюбілі юныя чытачы і які вытрымаў некалькі перавыданняў і перакладаў. І пра «Ваўчаняту» мы сёння вам яшчэ падрабязна раскажам пра гісторыю стварэння гэтага унікальнага рамана і пра тое, як пра яго казалі рэцэнзенты і крытыкі, але ўсяму свой час. А пакуль што у нас Першая сусветная вайна. Падчас Першай сусветнай сям'я наша героя ў бежанстве ў горадзе Казлове. Александр Дайлідовіч вучыцца, безумоўна, у Казлоўскай мужчынскай класічнай гімназіі, куды ён пераводзіцца напрыканцы 15-го года, а любімае месца для яго гэта публічная бібліятэка. Я выдатна разумею. Вось у Менску у мяне любімае месца, гэта нацыянальная бібліятэка. І тое, па чым я сумую, вот я зараз не ў Беларусі, я сумую менавіта па ёй, па нацыянальнай бібліятэцы, па тых кнігах, якія можна замовіць. Вот па гэтай атмасферы, якая там была, па карцінах, якія віселі і вісяць, я спадзяюся, яшчэ ў калідорах нацыянальнай бібліятэкі. Ну, а мы, як бачым, дзяцінства будучага бунтара Алеся Дудара не было падобным да дзяцінства яго настаўніка, духоўнага настаўніка
настаўніка Міхася Чарота. Ніякіх скандалаў у сям'і, пануе любоў, спагада да дзяцей. Ну, маці яго Вольга такая дастаткова была строгая жанчына, суворая, але без фанатызму. І са сваім мужам, дастаткова ціхмяным Александрам, яна не сварыцца і жыве на з ім у згодзе. Вось. А калі ў 17-м годзе сям'я Даілідовічаў вяртаецца ў Менск, ды зноў пасяляецца на вуліцы Правадной, у тым жа 15-м доме, у другім пад'ездзе, у нашага героя пачынаюцца новыя прыгоды. Што ў гэты час, а канкрэтней 21 годзе, увогуле адбываецца ў Беларусі? 21 год, ён заканчвае вучобу, ён заканчвае школу ў Менску. Што адбывалася? Як заўсёды была бяда з агрэсіўнай большасцю, якая не прымае Беларусь, а Беларусь тады ўжо рэспубліка, а большасць не прымае Беларусь як на Беларусь нацыянальную. Даем слова Янку Клічу, ён жа Зміцер Жылновіч, які на старонках Савецкай Беларусі з болем пісаў: «Калі ж прыйдуць лепшыя часы, а іх усё няма. Быў проблеск іх у 1919 годзе, калі абвяшчалася незалежная Беларусь. Беларускае правительство адраджэнне краю толькі ў марах. Спусціўшы кароткі час, сіверны вецер разганяе іх. Цяпер надышлі зноў вольныя часы. Беларусь рэспубліка, свабодная, з раўнапраўем моў. Але чуеш і бачыш, беларускай культуры становяцца новыя перашкоды. Знаходзяцца людзі, маючыя сілу і правы, якія ў імя народу бяруць на сябе смеласць казаць, што беларуская культура лішняя, што беларускі працоўны народ патрабуе расейскай культуры. Нічога не мяняецца, і ў нас цяпер тое ж самае. І на вялікі жаль, нават вось тут, у Варшаве, утвараюцца новыя якія-небудзь цікавыя ток-шоу ці новыя перадачы, і многія з іх таксама на расейскай мове. Як быццам і беларуская не патрэбна, быццам бы народ патрабуе расійскай культуры, бо беларуская культура збере мала лайкаў, мала падабаек. На вялікі жаль, ці 1921 год, ці 2023 год мала што ў нас змянілася. Вось, а словы гэтыя з Змітром Жылновічам былі сказаны, калі быць вельмі дакладным, у нядзелю 13 лютага 21 года. Але той жа 21 год, які быў вельмі важны для Алеся Дудара, ну не толькі ён спараджаў такія вось балючыя тэмы, пра якія выказваўся Жылновіч. Паралельна з гэтым, вот, напрыклад, жывапісец Дмітрый Полазаў, аўтар першага прыжыццёвага партрэта Янкі Купалы, у нядзелю 6 лютага арганізаваў дыспут пад назвай «Погляд Аскара Уальда на мастацтва». І я думаю, што Алесь Дудар, які вельмі любіў заходняе мастацтва, мог быць на гэтым дыспуце. Іму было вельмі цікава паслухаць і пра выдатнага драматурга і паэта Аскара Уальда, і ўвогуле пра жывапіс, які Алесь Дудар вельмі любіў. Паралельна з гэтым у беларускіх вёсках з трывогай пішуць, што зімой і вясной павялічваецца колькасць ваўкоў. І паралельна ж з гэтым партыйнае начальства напалоханае тым, што таксама павялічваецца і колькасць незаконных узброеных фарміраванняў, нязгодных з палітыкай бальшавікоў. І ў гэтым жа самым 1921 годзе, такім насычаным у нас, Александр Даілідовіч бярэ сабе псеўданім Алесь Дудар і пачынае з чэрвеня 1921 года друкаваць свае вершы ў Савецкай Беларусі, рэдактарам якой быў акурат Жылновіч. Так што можна сказаць, што менавіта Жылновіч адкрыў Алеся Дудара для беларускай літаратуры, магчыма, нават падказаў яму, які ўзяць мілагучны і адпаведны яго настрою псеўданім. У далейшым Дудар і Жылновіч будуць звязаны духоўна, і мы пра гэта яшчэ будзем гаварыць. У нядзелю 5 чэрвеня 1921 года адбыўся паэтычны дэбют Алеся Дудара. Верш называўся «Прэч з дарогі». Але на вялікі жаль, адшукаць гэты вершак, таксама наступныя рыфмаваныя творы нашага героя, такія як «Зарубежным братам», надрукаваны там жа ў той жа газеце 19 чэрвеня, «Гайда працы», надрукаваны 24 ліпеня, «Я мужик», які выйшаў на старонках Савецкай Беларусі 17 жніўня, «Новы шлях»,
які быў надрукаваны 25 жніўня. Усе гэтыя вершы знайсці не ўяўляецца пакуль магчымым. Таму што, як мне патлумачыла даследніца творчасці Алеся Дудара Ганна Северынец, нумароў савецкай Беларусі, гэтых канкрэтных нумароў, няма ў нацыянальнай бібліятэцы, і ў прэзідэнцкай бібліятэцы няма, і в архіве нашым няма ў Менскім. Магчыма, яны ёсць у Маскве ці Кіеве, але, як мы самі разумеем, пакуль што мы ні туды паехаць не можам. Але хочу звярнуцца да нашых слухачоў. Магчыма, хтосьці нас слухае ў Маскве, хтосьці слухае ў Кіеве. Калі ласка, зайдзіце ў кіеўскую ці маскоўскую іхнюю нацыяналку, адшукайце савецкія Беларусі, дзе ёсць гэтыя вось вершы, дашліце мне, буду вельмі удзячны. Пішыце пра гэта ў вашых каментарах. Вось. Але мы затое ведаем дакладна. Мы ведаем таксама пра першы вядомы задакументаваны паэтычны выступ на эстрадзе ў Алеся Дудара. І гэта адбылося, калі ему было 16 гадоў, у чацвер, 16 чэрвеня 21 года. Алесь Дудар выступаў на мітынгу пратэсце ў беларускім рабочым клубе, дзе ты мітынг адбываўся для прадстаўнікоў вёскі, і называўся ён «Супроціў панскіх гвалтаў у заходняй Беларусі». Там выступалі і таварыш Фальскі, і вядомы ж таварыш Жылуновіч, які хутчэй за ўсё Алеся Дудара туды і выцягнуў, каб той дэбютаваў як такі прамоўца, як аратар. А артысты беларускага дзяржаўнага тэатра дэкламавалі вершы Янкі Купалы «Здзек» і верш Міхася Шарота «Адплата». А вось паміж выступленнем хораў Тэраўскага і Равенскага, такі знакавыя нашы кампазітары і хормайстры, якраз паміж выступленнямі гэтых двух хораў і выступіў, цытую, малады беларускі пясняр Алесь Дудар, які прадэкламаваў свае вершы, прыстасаваныя к настрою і духу мітынгу пратэсту. І ўвогуле ў гэты час Дудар стварае менавіта вершы, якія менавіта прыстасаваныя да настрою і духу бягучага часу. От тое, што адбываецца ў гэты месяц, у гэты тыдзень, у гэтую гадзіну, гэта цікавіць маладога 16-гадовага паэта, і пра гэта он складае свае вершы. Першы вядомы даступны для нас верш Алеся Дудара быў складзены ў суботу 1 верасня 1921 года і апублікаваны амаль праз месяц у нумары 219 у нядзелю 2 кастрычніка таго ж 21 года. Называецца ён «Брату беларусу». Хай вольны беларус, паслухай, там на ўсходзе, дзе Волга льецца між прыгожых берагоў, хтось абнядолены, стогн жудасны заводзе, то стогн галодных, стогн тваіх братоў. Ты сыты, беларус, а там твой брат галодны. Ты чысты хлеб ясі, глытаю гліну ён. І над таю нівою, дзе нёсся спеў лагодны, братоў галодных льецца цяжкі стоган. Дзе ў песнях гусляроў жылі яшчэ нядаўна ўспаміны пекныя пра тых багатыроў, што разам з Разіным тут ваявалі слаўна, нясецца стогн галодны іх сыноў. Гэй, вольны беларус, апошнім падзяліся. З тым, хто багатым быў, цяпер стаў жабраком. На плач яго дзяцей галодных адзавіся. І дай лягчэй уздыхнуць пакрыўжаным братом. Пакрыўджаныя браты гэта былі жыхары Саратаўскай, Самарскай губерніі, паўднёвай Украіны і Крыма, Башкірыі і Казахстана. Каля 40 мільёнаў чалавек з 21 па 22 год сталіся ахвярамі вялікага голаду, які развязалі бальшавікі. А асноўнай прычынай была это грамадзянская вайна, атрады бальшавіцкія, якія забіралі ў сялян апошнюю ежу і прадукты на карысць арміі. І катастрофа была настолькі вялікай, што бальшавікі, учыніўшы гэтую трагедыю, вымушаны былі звярнуцца за дапамогай да заходніх краін. А ў Беларусі паэты выходзілі, газеты, выходзілі з лёзунгамі «Дапамога Паволжу – гэта дапамога сабе». На карысць галадаючых ладзіліся тэатральныя таксама і прадстаўленні, пра што пісала тая ж савецкая Беларусь. 4 верасня гэтага года, маецца на ўвазе 21 год, у маёнтку Дукоры ігуменскага павету адбыўся чарговы спектакль на карысць галадаючых Паволжа. Спектакль быў пастаўлены супольнымі сіламі стаячага тут брыг-гошпіталя і мясцовымі артыстамі-любіцелямі з настаўніцтва і вучняў. Дзякуючы святочнаму вечару, досі вялікая саля тэатру не змагла змясціць усіх жадаючых пабачыць
пабачыць спектакль. І ў гэты ж самы час летам сусед дудара з трэцяй кватэры Уладыслаў Галубок запрашае наша героя таксама далучыцца да тэатра, таксама далучыцца да спектакляў. Алесь Дудар становіцца акторам другой беларускай трупы пад загадам Галубка, і гэты ўрачысты момант хай нам музычна аздобіць Дон Эйры. І... Пад цудоўную музыку Дона Эйры, як вы зразумелі, гэта было творчае перасэнсаванне 9-й сімфоніі Бетховена, мы працягваем, і пачынаецца час Дудара як артыста. Дык вось, ён працаваў разам з Уладыславам Галубком. Гэты унікальны рэжысёр, драматург, арганізатар тэатральнага працэса, стваральнік вандроўнага тэатра. Ён працаваў хутка, імпэтна, любіў ставіць крывава-сентыментальныя меладрамы, якія так любіла глядзець простая публіка, асабліва сялянства. Галубок быў любімым тэатральным творцам жыхароў мястэчак і вёсак. Праўда, ігралі яго непрафесіяналы, рэпетаваць не было калі, і таму строгія менскія крытыкі пісалі у тым жа ў 22-м годзе. Ігра артыстаў, як заўжды, сярэдняя, са значнымі хібамі як з боку рэжысуры, так і з боку выканаўцаў. Усе хібы, якія дапушчаюцца на сцэне, маюць месца ад таго, што мала бывае рэпетыцый і мала увагі ад саміх артыстаў, якія часта густа не хочуць вучыць ролі, спадзяючыся на волю святых. У той жа час цудоўны паэт, драматург і крытык Міхайла Грамыка абараняў тэатр Галубка. Канешне, лёгка крытычна падысці да любой рэчы. Можна вынайсці слабыя бакі нават і ў Шекспіра. «Ужо занадта многа трупаў на сцэне», гаварыў, здаецца, Гамсун пра Шекспіра. Ёсць мерцвякі і ў Галубка. Ёсць, можа, не зусім даведзеныя псіхалагічнай дзейнасць герояў. Галубок бярэ жыццё, кавалак жыцця, выхоплівае яго, як яно ёсць, дзьме ў гэтую сырую гліну жыцця моцным духам сваёй жвавай, захапляючай ігры, і ты глядзіш і цікавішся, што далей будзе з дзейнікамі драмы, і сачыш за Галубком і яго артыстамі. Абстаноўка ігры Галубка і яго трупы па-многаму нагадвае першабытны шекспіраўскі тэатр, калі пісалі на аншлагу лес, і публіка бачыла лес. Хоць ніякіх дроў на сцэне не было, так і ў Галубка. Галубок гукае з гэтых падмосткаў на роднай мове, творчай мове гэтага краю. Маладыя сілы шукаюць праўдзівага дзейства, тварыць новае жыццё. Алесь Дудар разам з іншымі артыстамі гукаў на роднай мове. І дзякуючы Галубку ён удасканаліваў сваю родную мову, бо да гэтага вучыўся ў школах выключна па-расейску. І вельмі ж хацеў знайсці сябе, знайсці свой голас, зразумець, кім ён ўсё ж такі хоча быць, дэкламатарам, артыстам, паэтам, кім?
прыклад Міхася Чарота перад ім стаяў. Бо Міхась Чарот таксама пачынаў як артыстак, мы памятаем. А затым у 21 годзе яскрава паказаў, што можа быць яркім, хуліганістым, такім панкаўскім паэтам. І Дудар таксама выбраў свой шлях. Ён выбраў шлях паэтычны, ён выбраў шлях літаратурны. У 1923 годзе, на пачатку 23 года, Алесь Дудар канчаткова абірае літаратуру. 100 гадоў таму назад Дудару прапануецца сталае супрацоўніцтва ў савецкай Беларусі. Ён сыходзіць з вандроўнай трупы, каб распачаць кар'еру газетнага работніка. Ён становіцца бліскучым журналістам і працуе там бязменна ажно да свайго самага першага арышту, які адбыўся ў 1929 годзе. У тым жа 23 годзе, увосень 28 лістапада, 6 маладых літаратараў Алесь Дудар, Міхась Чарот, Анатоль Вольны, Адам Бабарэк, Андрэй Александрович і З. Пушча засноўваюць першую беларускую літаратурную арганізацыю «Маладняк». Вось менавіта гэты самы «Маладняк» ішоў у рожкі са старымі. Зараз мы крыху пачуем кампазіцыі Кіта Эмерсона, і гэта будзе перасэнсаванне танца рыцараў, якое назваў «Монтэкі і Капулеці». І тут проста уяўляецца, як маладыя змагаюцца супраць так званых старых. Давайте крыху Кіта Эмерсона. Пачатку 20-х гадоў Алесь Дудар пачынае збіраць уласную бібліятэку, якую складаюць мастацкія, гістарычныя, літаратуразнаўчыя выданні, даведнікі і падручнікі замежных моваў. Бібліятэка ўтрымлівала больш за 1000 кніг. Якія ж цікава аўтары былі ў кнігазборы нашага героя? Айчынныя пісьменнікі. Янка Купала, гусляр выдання 10-го года, а таксама ўсе купалаўскія тамы ў 20-30-х гадоў. Яго настаўнікі Галубок, Пісаравы імяніны і Цішка Гартны, Сокі Цаліны. Змітрок Бядуля, паэтычны зборнік Буралом, аповесць набліжэння. Платон Галавач, раман «Праз гады». Максім Гарэцкі, беларуска-расейскі слоўнік. Шмат кніг Лынькова, Крапівы, Александровіча. Ці не ўсе выданні Якуба Коласа, Кузьмы Чорнага, Владзіміра Хадыкі, Паўлюка Труса. Словам, уся тагачасная беларуская літаратура была прадстаўлена ў яго бібліятэцы. Але, безумоўна, не толькі беларуская. Дудар у 20-х гадах пачынае актыўна вывучаць замежныя мовы, як мы ўжо казалі, і ангельскую, нямецкую, французскую, польскую, нават лацінскую мову пачынае таксама са слоўнікам чытаць лацінскія тэксты. І таму ў яго бібліятэцы былі кнігі на... Французскія выданні Анатоля Франца, Гі де Мапассана, Альфреда де Мюссе, Вальтера, Расіна, Шатэбрыяна, Рабле. Польскія выданні Адама Міцкевіча, Сланімскага, Сенкевіча, Бранеўскага. Навуковыя і літаратуразнаўчыя працы на нямецкай мове, у тым ліку прысвечаныя драматургіі Шекспіра. І яшчэ тысячы іншых цікавых кніг. Думаю, нават Максім Богданович пазайздросціў бы такой файнай бібліятэцы. І неўзабаве Алесь Дудар ужо з другой паловы 20-х становіцца адным з самых эрудыраваных ды абазнаных маладых беларускіх савецкіх пісьменнікаў. У хуткім часе Алесь Дудар ужо чытае лекцыі маладнякоўцам, распавядаючы пра напрамкі еўрапейскага мадэрнізму і персаналій сусветнай літаратуры. У 1923 годзе пачынае выходзіць часопіс «Маладняк» пад рэдакцыяй Міхася Чарота і Анатоля Вольнага. У першым жа нумары верш Дудара «Сцеражэцеся». Такі ж дастаткова брутальны верш пачынаецца так. Гучным спевам будуць бадзяцца ваколіцы, маладога смеху плешчавал, грамада вясёлых комсамольцаў правіць свой бурлівы карнавал. Сцеражэцеся, папы, ксяндзы і рабіны, ваше неба аблажылі хмары. Маладняк мазоліста нязграбны, вам зламаць неурокам можа кара. Хіба ж можна вашай раці цёмнай, згуртаванай крыўдамі, абманамі
сіламі устаяць прад гэтым дружным гоманам, перад смелай радасцю паўстання. Хай шипять гадюки подколодные, керзаны попы, ксянзы и рабины, и не кине нават косточки обглоданный молодняк мозолисто нязграбный. Самі зробім, самі скарыстаем мы, ні граша пузатым не дамо. Мы пакінем Бога і Хрыстаем, а сабе бунтоўны комсомол. Усмехаются веселые в околице, разливается по тварах смелый свест. Карнаваліць разам з камсамольцамі сонечны раённы комітэт. У чым тут меў рацыю Алесь Дудар, дык гэта ў тым, што маладняк у гэты час і сапраўды не ведаю, наколькі быў мазолісты, але пакуль дастаткова нязграбны. Але это пакуль да часу. Ужо зусім хутка і Міхась Шарот здзівіць публіку цудоўнай паэмай «Карчма», урыўкі з якой мы вам чыталі ў мінулы чацверак. Кузьма Чорны будзе пісаць інтэлектуальныя апавяданні, такія як «Пачуцці», «Вечар», «Парфір Кіяцкі», створыць першы беларускі элітарны гарадскі раман «Сястра». Міхась Зарэцкі ўжо стварае свой празаічны цуд «Ворагі», а затым створыць такія шэдэўры, як «Бель», «Дзіўная», «Голы звер», «Ой, ляцелі гусі». Год-два і маладняк, а затым і новае згуртаванне ўзвышша пачне здзіўляць сваімі праўдзівымі непадманнымі шэдэўрамі. Першая ж слава Дудара як пісьменніка не была звязаная з вершамі, а была звязаная з прозай. У 25-м годзе ён, Анатоль Вольны і Андрэй Александрович напісалі першы беларускі савецкі моладзевы авантурна-прыгодніцкі раман «Ваўчаняты». Адбылося гэта наступным чынам. Уявіце, кабінет кіраўніка беларускага дзяржаўнага выдавецтва Змітра Жылановича, перад ім стаяць Алесь Дудар перад дзвярыма кабінета, Александрович, Вольны, баяцца зайсці, і голасна да сябе кліча Жыланович: «А нуся сюды!» Хлопцы прыціхлі, да ідуць у кабінет. Гучыць на грамафоне віяланчэль. Жыланович пытае: «Ну, чыя музыка гучыць?» Алесь Дудар не смела: Моцарт? Ты яшчэ скажы, Мікола Равенскі. Йоган Бах. Беларускі пісьменнік мусіць быць адукаваным, а не толькі на старэйшых гаўкаць. Капялюш берлінскі, а характар свінскі. Даруйце. Дарую. Слухайте, племя молодое незнаёмае. Даю шанец доказаць, што вы чагосьці вартыя. І ёсць важнае даручэнне, бо вы такія як бы смелыя, калі са мной у рожкі ідзеце. А як літаратары пакуль пішаце, выбачайце некую бяззубую хрень пад Есеніна. Хіба так можна? А як вы хочаце, каб мы пісалі, дзядзька Жыланович? Беларускія камсамольцы не маюць свайго прыгодніцкага рамана. Некі там занюханы сакратар камстрамскога губкама РКП Павел, выбачайце, Бляхін напісаў «Чырвоных д'ябалят». І гэтым гаўном цяпер зачытваецца і жук і жаба, не толькі ў Расіі, але і ў нас. Мы што, калекі, не можам сваё напісаць? А вы хочаце, каб мы... Менавіта! Я нават назву прыдумаў. «Ваўчаняты». Героі будуць змагацца супраць легіянераў за незалежнасць нашай рэспублікі, пераадолююць розныя неверагодныя прыгодніцкія нечаканкі. А мы павінны гэта зрабіць утрох? Пытае Алесь Дудар. Прабачце, але мы з Андрэем Александровичам пасвараныя, мы з ім не можам працаваць. Мы з Андрэем Александровичам не можам працаваць. Ой, цацы якія. Нас яшчэ мала, мы не можам себе дазволіць раскошу сварыцца. Я ведаю, што вы варагуеце, таму і даў заданне пісаць разам, каб здружыліся. Жыланович тэлефануе. Ніна, зараз да цябе прыйдуць 3 таленавітыя маладыя пісьменнікі. Выдай ім аванс. Жыланович кладзе трубку, звяртаецца да 3 таленавітых пісьменнікаў. Увесь не прапівайце, купіце сабе прыстойныя касцюмы, таму што беларускі пісьменнік павінен добра выглядаць. Праз месяц чакаю кнігу. Праз месяц раман быў гатовы. Камсамольцы былі ў захапленні, а рэцэнзент Энгель у нумар 7 полымя за 25 год пісаў: «Роман «Ваўчаняты» — гэта сапраўдны поспех. Гэта тое, што чытае кожны камсамолец». Канешне, крытык знаходзіў там пэўныя невялікія недахопы, але гэты раман кінематаграфічна яркі, вобразны, вострасюжэтны, камерцыйны ў добрым сэнсе гэтага слова. Такога яшчэ ў нашай літаратуры не было. І малайчына Зміцер Жыланович, які накіраваў бунтоўную энергетыку гэтых 18-20гадовых хлопцаў у падобнае рэчышча. У Алеся Дудара пачынаецца новы, цікавы, творчы нечаканы этап у жыцці. У тым жа 1925 годзе у яго выходзіць дэбютны зборнік «Беларусь бунтарская». Але пра гэты, пра многа іншае пагаворым у наступнай серыі. А пакуль што мы развітваемся з вамі. І для вас працавала цудоўная спадарыня Алена. Да сустрэчы. Файная спадарыня Александра.
Цудоўны пан Янек, дзякуємо за сённяшнюю музыку, і я, Васіль Дранько-Майсюк. Што ж, гэта былі літаратурныя ночы. Зараз прагучыць твор Барбары Денерляйн, этой гениальной немецкой джазовой органистки. Твор называется «Кошка наносить удар у отказ». И все удары у отказ Дудар нанясе ў наступных наших сериях. Калі ласка, добрые ночи, самого файнага настрою, Барбара Денерляйн. До побачення.